О, в раю живете. І гэты рай на зямлі, на думку Лукашэнкі. Азербайджан – самаабвешчаны прэзідэнт Беларусі з візітам у Баку упершыню за 3 гады. Для Лукашэнкі, які застаецца неруканым на захадзе, візіт у Азербайджан – магчымасць прадэманстраваць хоць нейкую палітычную актыўнасць. З іншага боку, варта адзначыць, што гэтая ягоная паездка ў Баку адбылася амаль праз месяц пасля сустрэчы Ільхама Аліева і Владзіміра Пуціна ў Маскве. Ён едзе, у тым ліку, я думаю, у апошнюю чаргу, я камісар Владзіміра Владзіміровича дзеля таго, каб хоць неяк зачапіцца за нейкую выспачку на паўднёвым Каўказе, каб ён зусім ужо не выслізнуў з гэтых самых расійскіх рук. Бо яшчэ адна краіна рэгіёну, Арменія, усё больш разварочваецца на захад. Саюзніцы рэжымаў Пуціна і Лукашэнкі за ДКБ, яна не атрымала летась ад сілавога блоку падтрымання ў вайне з Азербайджанам за Нагорны Карабах. Ды ў выніку цалкам страціла кантроль над гэтай тэрыторыяй. Там не было причин вступления ОДКБ в этот конфликт. Абсолютно не было для нас повода даже. Как мы могли вступить в этот конфликт? Обижаться не надо, на обиженных воду возят. Сам Лукашенко за ўсю гісторыю карабахскага канфлікту прадаваў зброю як Арменіі, так і Азербайджану. Прынамсі, Баку ён паставіў беларускія РСЗА «Паланез». Цяпер жа Лукашенко прапанаваў дапамогу ў паваенным аднаўленні тэрыторыяў Нагорнага Карабаху. Напрыклад, пабудаваць там аграгарадкі. Мы это сделаем с большим удовольствием, притом ответственно заявляю, сделаем так, как никто больше в мире не сделает. Разлік Лукашэнкі зразумелы, бо на аднаўленне тэрыторыі Нагорнага Карабаху Баку вылучае мільярды долараў. Але ці атрымаецца абагаціцца? Я не думаю, что это будет какой-то грандиозный бизнес, поскольку там задействованы компании из Турции, которые вот далеко ближе Азербайджану, чем Беларусь. Там тоже итальянские компании уже успешно работают. Но какое-то символическое участие вот тоже может Беларусь принять. З Ільхамам Аліевым Лукашенко дамовіўся і пра супольную вытворчасць. Разам плануюць вырабляць мінеральныя ўгнаенні, пажарную тэхніку, ліфтавае абсталяванне ды лекі. Паводле Лукашэнкі мае павялічыцца і таваразварот паміж Беларусю і Азербайджанам. Маўляў, калі летась ён перавысіў 400 мільёнаў долараў, то ў перспектыве можа дасягнуць мільярда. Любыя эканамічныя стасункі, яны вельмі моцна абмяжоўваюцца рэжымам санкцыяў. Як толькі азербайджанцы зробяць там які-небудзь незграбны крок, яны самі рызыкуюць патрапіць пад гэтыя санкцыі, што, канечне, ім вельмі не хочацца. Ну і плюс праблема з разлікам, паколькі зноўку на Беларусь накладзены абмежаванне. Адносіны паміж Менскам і Баку Лукашенко падчас візіту назваў, цытата, «самымі добрымі і блізкімі», а народ Азербайджану – братэрскім. Сапраўды, як старэйшы брат, у 2010 годзе падчас чарговай газавай вайны Беларусі з расійскім «Газпромам» Ільхам Аліеў пазычыў Лукашенку 200 мільёнаў долараў на аплату пазыкі. Лукашенко за гэта яшчэ доўга быў удзячны. Мы помним, когда в трудное время вы подставили нам плечо, не оглядываясь при том. Але ці засталіся стасункі Лукашэнкі і Аліева сапраўды самымі добрымі і блізкімі? Они неплохие, конечно, но это не самые близкие партнеры. Я бы не придавал большого значения. Ну, конечно, есть определенный интерес и у Баку, и у Минска, чтобы вот эти отношения сохранять. Наступная сустрэча ў такім фармаце можа адбыцца ўжо ў Менску. Удзячны Лукашенко запрасіў Аліева наведаць Беларусь. Ірына Юрыева, Белсат.